Мне падаравалі Баянету. Зараз гэта моя лепшая дзяўчынка, две часткі моей лепшай дзяўчынкі. Ведаеш, што Баянета — гэта, для тых, хто не ведае, па-перша, гэта слэшер. Для тых, хто яшчэ раз не ведае, слэшер — гэта вось, не ведаю, пагуляйце Devil May Cry. Гэта, мне здаецца, Для тых, хто не ведае заснавальнік жанру. Для тых, хто не ведае, что такое Devil May Cry. Пазнаёмцесь абавязкова. Да. Гэта добра. І гэта, ведаеш, ну, ты гуляў Devil May Cry? Конечно. Баянета — гэта Devil May Cry x5 ступень. Таму что там эпіка на одну хвіліну больш, чым у палове Devil May Cry. Там такі Хотя, ведаеш, что, здавалось бы, у Devil May Cry столькі эпіка, что просто там іны раз ён так зашкальвае, что ты такі: Мяне «А, гэта ну вот что». здзівіла, мяне гэта і здзівіла, тому что я там дзесьці бяжыш, ты такі, нічога не здараецца, і так бац, якісьці ўспамін, і ты супраць якогасьці там пяцібудовага монстра дзярэшся і такі ўж: «О, ага, Нібыта што рабіць?» Нібыта апошніх мсціўцаў глядзіш. Так, просто табе вось гэты поток эпіку у твар леціць, ты такі: «Больш, больш». Але дзіўная рэч тое, што у першай Баянеце нельга ўключыць складаны ўзровень. Чаму? Адразу нельга, адразу ёсць толькі сярэдні. А мне Табе здаецца, трэба прайсці Баянету ўсю. Навучыцца гуляць у Баянету. Так, і гэта вельмі сумна, таму што да, ну, напрыклад, на нормале ты можаш усіх адной кнопкай затыкаць просто. І ты такі: «Э?» Таму табе трэба яксьці камбінацыі якісьці выдумляць, і ты такі: «Добра, Першы раз хоць гуляеш, так». як у туторыал. Так, такая, мне здаецца, усе слэшары так працуюць. У Astral Chain, гэта ты же распрацоўшчык, што і распрацоўвалі Баянету, у іх там есть увогуле пры першым праходжанні тэма, што можна аўтабой уключыць, і ты просто на яго глядзіш. І ты такі: «Ну добра». Цудоўная гульня, 10 з 10. Так, я памятаю, что я ехаў у цягніке з Мінска ў Вільну, і мне так задолбалася гуляць ужо ў Astral Chain, что я ўключыў гэты аўтабой, толькі каб уже дабіць сюжэтку і паглядзець, чым яна скончыцца. Не, а вось мяне здзівіла Баянеце сюжэтам тое, што там няма такога. Па-першае, Баянета, яна стаіць на баку зла, цемры. Ёсць цемра, ёсць свет. Свет — гэта анёлы, цемра — гэта ведьмы. Но там яно не кажется, што вось яна дрэнная ці яна добрая. Там такое: ну, вырашы сам для сябе гэта. Але столькі багата прыдзірак да таго, што у мяне асабіста там няма музыкі, як мне здаецца, таму што кожны бой, мне здаецца, што на фоне там была одна і тая ж музыка. Зразумела, што я вырашыў паглядзець гісторыю стварэння Баянеты. У іх не было багата бюджэту, і Баянета особо так і не прадалася у іх, першая частка. Потым іх выкупілі Нінтэнда, яны такія: «Опа, робім другую частку». І другая частка ад першай, ну, гэта розныя гульні. Там бачна, што вось тут ёсць бюджэт. А тебе адразу две Баянеты падаравалі? Так. Зараз увогуле нельга набыць асобна якуюсьці одну частку, калі ты хочаш гэты фізычны картрыдж. Картрыдж, так. Потому что ты набываешь другую Баянету, а адразу ідзе код, які ты ўводзіш у Nintendo шопе, і табе адразу першую Баянету пампуе. А. Так. Я адразу уважаў, что там будзе два картрыджа. Ну, конечно, ага. Вось. Але я ну, хто не ведаў, хто не бачыў картрыджы для Nintendo Switch, гэта вось такая малюсенькая, малюсенькая Як флешка. Як флешка, так. Гэтыя картрыдары, ці яксьці іх называлі. І у яго, для яго коробка, мне здаецца, там 15 на 10. Для PSP, калі памятаеш, былі UMD дыскі, там таксама тое ж самае было, там маленькі UMD дыск і здаравенная коробка для яго. І Nintendo такая: «Экалогія». Аб чым вы? Вообще, вось вам пластыка на ўсе грошы. Цудоўна просто. І я ўважаў, што у мяне будзе два картрыджа і я заб'ю свой картрыджатрымальнік, але не, пакуль не, мэта яшчэ не дасягнена. І як прыкольна зараз вось зноў гуляць. Гэта нечакана асабіста. То мне яшчэ да Баянеты падарылі кантроль, ой, кантроль, джойстик нінтэндаўскі, вельмі цудоўны, вельмі зручна. Мне здаецца, ён крыху падобны да джойстика ад бакса. Да, есть такое. Я табе распавядаў тое, што я трымаў ось у першы раз, я падтрымаў джойстик метагік, джойстик ад PS4, ён мне паказаўся незручны, таму што для маіх рук ён маленькі. Ну, мне не такія велізарныя руки, але, ну, мне было вельмі незручна яго трымаць. Пакуль яны не зробяць асіметрычны джойстик, я не буду ў гэта гуляць. Вось я настолько Таксама не зразумеў. Я не магу, мне просто, я калі гуляю на плойке, у меня просто млеюць пальцы. Таму вось Xbox, Nintendo, велізарны вам дзякуй за такія асіметрычныя джойстики. У бакса ж таксама асіметрычна. Так. Для плойкі таксама ёсць асіметрычныя джойстики, они просто Ад Microsoft. Яны просто неафіцыйныя і яны просто падтрымліваюць плойкай, і можна дадаць. У іх же там ёсць таксама і про кантролеры, і мне здаецца, что гэта не такая праблема. Я просто, ну, я не адэпт Sony, таму что мяне, як я ўжо вельмі шмат казаў, что мяне не зацікаўліваюць іх эксклюзівы і тое, что выходит на ПК. Да не толькі з-за таго, што они выходят, ну, Майлз Моралес хутка, ну, выйдзе на ПК, і штосьці з гэтага тое, што он выйдзе на ПК. Так, мне не падабаецца то, што вось гэта экшан трэцяга твару, дзе ёсць стэлс у траве. Выглядае яно цудоўна, выглядае яно добра, асабіста вось апошні, які будзе выходзіць, God of War Ragnarok. Так, выглядае, конечно. Але зразумела, что усе гульнявыя механікі, яны застануцца такія же, як былі ў першай часткі, мне здаецца. Ну, там дадалі шчыт, все. Мне вось просто цікава, калі яны просто уйдуць далей ад вось гэтага жанру, таму что, ну, вось мне здаецца, что Sony просто топне ў гэтым. Калі people спыніцца хаваць. Так. Ну вось таксама есть такая кропка зору. Але калі у апошні раз PlayStation стваралі што-небудзь просто рызыковае? Killzone. Ну, я бы не сказал, что гэта рызыковы проект. Ну слухай, ну гэта шутер ад першага твару. Ну, у Sony. Гэта быў апошні шутер, які выхадзіў эксклюзіўна для PlayStation на пачатку самого PlayStation. Я вось памятаю, у іх з эксклюзіваў таких вельмі моцных быў Ордер, памятаеш? Не суть, просто я як факт, яны выпусцілі гульню, якая праходзіцца за 4 гадзіны. Гэта, конечно, смело. Ну, якая была вельмі там графа. Да, так. Я зразумеў, аб чым ты. Вось, і гэта быў, мне здаецца, апошні проект у Sony, які быў ты вось такі рызыковы. Далей толькі экшана трэцяга твару, толькі вось гэта. Ну слухай, у іх быў добры Bloodborne. Не, напрыклад. Гэта чацвёртая плойка. Ну так. А ты ўвогуле про Sony? Ну так, вось зараз я не бачу сябе ніякага сэнсу набываць PS5. Я бачу сэнс набываць сабе Xbox, таму што есть геймпас. Я ведаю, што я нічога не прайду ў геймпасе, акрамя Dragon Age Origins і Моровінда. Ну, вось нават калі паглядзець на эксклюзівы плойкі, напрыклад, чацвёртай, тут большасць гульні — гэта адно і ж тое, гэта штосьці трэцяга твару з лазаннем у траве. Калі цябе такое падабаецца, то мне здаецца, што плойка для цябе — гэта найлепшы варыянт. А вось калі табе такое не падабаецца, то, ну, усё. Гэта як з эксклюзівамі Nintendo, калі не падабаецца. Так, цалкам Nintendo. І я адчыняю эксклюзівы бакса, тут цуд. Prey, яксьці гэты жанр называўся. Immersive Sim. Ну гэта ж цуд. Ну, мне просто падабаюцца Immersive Sim. Ну вось гэта такая штука, толькі ад твайго смака залежыць. Ну так. Я не кажу, что там кепская кансоль ці нешта яшчэ. Я ўвогуле не верую тое, что існуе кепскія кансолі ці кепскія гульні. Калі гэта было распрацована, то знойдзецца хаця б адзін чалавек, які ў гэта пагуляе, яму спадабаецца. Ну так, хтосьці гуляе ў новы Saints Row. Ну так. Всем прывітанне, сябры, першы гікаўскі, 18, ўжо 18 выпуск. Гэта 18 выпуск, у які ўсё яшчэ не прыйшоў блогер Рудзі. Рудзі, мы цябе чакаем. Так, хотим вам нагадаць, что у нас ёсць вельмі цудоўны тэлеграм-канал з лепшымі навінамі ў гэтай гульне. Таксама хочу дадаць, что вы можете дадаць адзнаку для нашага подкасту на платформах Spotify, Apple Podcast. Калі вы далучыце туды, там можна напісаць каментар, мы яго зачытаем. Вы можете там, напрыклад, задаць пытанне ці нешта іншае. Вы можете нас у дупу паслаць, у конце концу. Чаму не? Таксама не забывайте за падабайкі. Пашыруйце, райце бацькам, сябрам, сабакам. Так, слухай, я паглядзеў Андар, Андар, Андор, вельмі цяжка, я не ведаю, як гэта правильно чытаць, таму что гэта быў першы серыял, які я паглядзеў цалкам з беларускімі субтытрамі. Таму что я раней глядзеў серыялы з ангельскімі субтытрамі. Я вырашыў усё ж таки скарыстацца сервісам Анібел, яны пераклалі яго, і я паглядзеў першыя тры серыі Андара. Гэта прыквел, калі памятаеш, быў такі фільм «Ізгой 1», Rogue One. Так. Вось я адразу зразумеў, чаму яны выпусцілі тры серыі. Таму что вось калі Disney што-небудзь выпускае, яна адразу выпускае дзве серыі. Я зразумеў, чаму тры, таму что першыя дзве серыі там нічога не адбываецца увогуле. Гэта такая, як гэта пішуць, ведаеш, крытыкі, што ён мае вельмі няспешны тэмп, але у ім просто нічога не адбываецца першыя дзве Але серыі. неспешны і сумны — гэта розныя рэчы. Слухай, глядзім, калі параўноўваць Андар з, напрыклад, Обіваном Кенобі, ён лепш, чым Обіван Кенобі. Калі яго параўноўваць, напрыклад, з новым Кіберпанкам, там ужо зразумела, што трэба з Ну, гэтага ты глядзець. знайшоў. Ну, конечно. Слухай, что давай так: что спадабалось, что не спадабалось. Что спадабалось: мне вельмі спадабаўся падыход к прапісванню персонажаў у гэтым серыяле, таму что гэта першыя «Звёздныя войны», у якіх няма фан-сервіса увогуле, ніякага фан-сервіса. Таму что мы памятаем, что ўсе «Звёздныя войны» — гэта вельмі неверагодны атракцыон фан-сервіса, як фільм «Першаму гульцу прыгатовіцца». Вось тое ж самае, что і гэта. Напіхаць куды толькі мажліва. Конечно. І мне вельмі спадабалось, что там, напрыклад, там есть такі незвычайны момант, калі адна з гераін з утра прачынаецца са сваім хлопцам і кажа яму, типа: «Завары мне кавы, толькі не кавы, а нешта». Яна неяк інакш гэта назвала, і он такі: «Вось да, я адразу збіраўся, калі ты прачнешся, зварыць нам кавы». І я такі: «О, у «Звёздных Дыялогі войнах» друкаваў Таранціна. Так, у «Звёздных войнаў» з'явіўся чалавечы твар. Гэта, ведаеш, гэта, мне здаецца, прыклад таго, что вось у нас ёсць сусвет «Зорных войн», мы не будам рабіць усё, что там вось там Обіван, усе гэтыя гыкі, мы зробім асобную гісторыю. Вось гэты падыход мне вельмі Гэты спадабаўся. падыход вельмі добры, які я вельмі раю стваральнікам «Ведзьмара», напрыклад. Так, я згодзен. Что яшчэ там было? Давай вось на гэтым добрае сканчаецца, как ты разумеў. А не, пачакай, там яшчэ ёсць мінская бібліятэка. Вось гэты Ну, кадр гэта праляцеў увесь твиттер, таму что калі чакаеш, што ў новай Беларусі з'явіцца добрая архітэктура, до архітэктуры ў новай Беларусі, вось гэта ўсё. Як Цапкала бачыць ПВТ ў будучыні? Ну вось ён вельмі сумны. Вось я тебе кажу, я его глядзеў, я тры серыі глядзеў 2 дні, таму что у першы раз я заснуў, другі раз я выключыў, таму что ну як так можна? Потым я зразумеў, что, здаецца, аўтары просто такія: «У тебе ж ёсць кнопка перамоткі». Я такі: «Так, можна ж пераматаваць». І я яго матаю, а там нічога не адбываецца, я просто нічога, сюжэт ніяк не трапіцца, я его не страчваю. Там увогуле. серыя там 40 хвілін, ты такі: оп, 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 хвіліна. Да, і яшчэ он так дзіўна зняты, что, напрыклад, одна серыя ідзе 37 хвілін, а іншая 45. Вось у іх няма недастатку ў хранаметражы, калі яны думаюць, што ім трэба здымаць больш ці менш, яны так і робяць. То бок здаецца, што нейкі аўтарскі падыход у гэтым ёсць. Але, господі, які ён брудны, які ён сумны. Ты на гэта глядзіш і ты не разумееш, навошта цябе гэта глядзець далей. Я вось паглядзеў тры серыі, далей глядзець не буду, таму што я не бачу ніякага сэнсу. Каму параіць гэты серыял? Ну, здаецца, его трэба параіць тым, каму спадабаўся, мабыць, Rogue One і каму вельмі спадабаліся гэтыя персонажы, ім Камусьці цікава. спадабаўся. І не ведаю, ім цікава. Ну, слухай, як я казаў, калі існуе гульня, знайдзецца адзін чалавек, Ну, так, які якому она спадабаецца. Здаецца, знайдуцца і людзі, якім спадабаецца гэты серыял, таму што ён не кепскі. Ён, ну, ведаеш, ён 6 з паловай з 10. Ну, то бок, ну, вышэй сярэдняга. Не так дрэнна, але, ну, вось сумнавата. Лепш за Тора 4. Я не ведаю, я не буду глядзець Тора. Не трэба. Дзякуй за дазваленне. Я мог бы табе параіць яго, як я зрабіў з Морбіусам, але Ну так, не трэба. Слухай, што яшчэ? Я пачаў глядзець шосты сезон «Рыка і Морці». Ты як-небудзь ужо Ой, тыкаўся ў гэта? Так. Ну давай вось Гэта крыху цудоўна. крыху пра гэта. Зноў філеры. Ну так, але яны добрыя, яны цікавыя. Мне падабалася чацвёртая серыя, дзе пра начных істот. Так. Таму что я глядзеў яе ў 2 гадзіны ночы і такі: «Опа, опа, хорар з'явіўся ў «Рыкі Морці», гэта нешта цікавае». Ну, гэта добрая серыя была, так, але у іх спачатку першая, мне здаецца, першая ці другая серыя, яна была вось сюжэтная, арыентаваная, а далей вось вам крышачку філера. Мне здаецца, далей зноў будзе сюжэт, зноў філеры, і яны так будуць чаргаваць іх. І колькі я ўвесь час кажу гэта, для «Рыка і Морці», для аднаго сезона там 12 ці 10 тых серый — гэта вельмі мала. Гэта вельмі вялікі сусвет, і гэта вельмі цікава, ну, за гэтым цікава сачыць, і ты такі: «Хочу яшчэ». Я вось калі потым глядзеў шосты сезон, і я такі, прабач, што перабіў, зараз скончыш. Просто я зразумеў, што гэта першы сайфай, вось такой сусвет, за якім мне зараз цікава сачыць. Ну, акрамя там, напрыклад, кніг прасторы. І я такі: «О блин, мне цікава, што гэта за рэч, адкуль яна з'явілася». Мне б цікава было паглядзець новыя аркі старых сюжэтаў, якія ўжо былі. Вось памятаеш, яны здымалі пра галактычнае тэлебачанне, і мне вельмі спадабалася і першая, і другая серыя. Я бы трэцюю паглядзеў, і чацвёртую, і пятую. Таму я вельмі раю усім пачытаць коміксы пра «Рыка і Морці», таму што вось калі тебе не хапае гэтага, ты адчыняеш коміксы і просто вось чытаеш просто філерныя серыі, у якіх ёсць свой неверагодны сюжэт, які там расцягваецца, там арка на 10 выпускаў і У так них же далей. Продажы вялікія вельмі. Так. Ну, там. Але яны скончыліся, там зараз 60 з копейкамі выпускаў, і то бок яны не сталі гэта просто расцягваць і сасаць з гэтага просто з пальца сюжэты і так далей. Шосты сезон мне пакуль падабаецца. Так, яго добра так. Ну, у мяне так яшчэ саўпала тое, што ён выходзіць тады, калі я вяртаюсь з працы. Я такі: «20 хвілін насалоды, дзякуй». А я яго ў краваці гляджу на тэлефоне, я не ўключаю яго на тэлевізор. Зручна табе на тэлефоне глядзець? Слухай, не, потому что у мяне зараз няма iPad. Быў бы iPad, глядзеў бы на iPad. Вось у мяне ёсць такая катэгорыя серыялу для iPad. Я вось глядзеў «Пясочнага чалавека» на iPадзе, «Андоры» глядзеў на тэлефоне, таму что я не бачу ніякага сэнсу уключаць для такіх праектаў тэлек. Гэта 2 хвіліны працы. Ну конечно, не з-за таго, што мне складана яго ўключыць, таму што ён вельмі свеціць у твар уже 2 гадзіны ночы, і я выбираю якое-нибудь маленькое устройство, дзе можна выставіць самую маленькую подсветку і глядзець так. Не, вось у гэтым пляне зручна. Зразумеў. Мне здаецца, «Рык і Морці» будзе жыць, пакуль Пакуль жывы аўтар. Пакуль жыве аўтар. А мабыць, яшчэ крыху і болей. Так, тут яшчэ у нас ёсць Edgerunner, вельмі цудоўная, нечакана вельмі цудоўнае анімэ па кіберпанку, якое выйшла, і мне здаецца, што гэта будзе не апошні сезон. Мне здаецца, нават і другі сезон будзе не апошні, таму што Найт Сіці вельмі, ведаеш, гэта такі буфер для гісторый. Ну гэта ж з настолкі з'явілася, ці што? Найт Сіці? Так, это ўсё з настолкі. Мне падавалася, што настолка потом з'явілася, не? Не, адразу з'явілася настолка, а потым з'явіўся кіберпанк па ёй. Адразу з'явіўся Dungeon and Dragons. Это так. Ну так вось, Найт Сіці — гэта такі буфер для гісторыі, дзе будуць распавядаць, мне здаецца, у кожным сезоне якуюсьці асобную гісторыю розных банд. Галоўнае, каб яны не рабілі ўсё з адным і тым же сюжэтам, бо гэта зноў, ведаеш, хтосьці знаходзіць якісьці імплант, ён яго ўстаўляе, прыходзіць Алекс Мёрфі, ці як его там, не памятаю, гэты. Алекс Мёрфі — гэта Ой. Рабакоп. Ой, ён таксама прыходзіць. Ой, трэба «Рабакопа» пераглядзець. Апошняга. О, не, я углядзеў, не трэба. Адам Смешер прыходзіць, Адам Смешер рве камусьці дупу, і ўсё, серыял скончыўся. Я спадзяюсь, такога не будзе, бо мне здаецца, гэта такі велізарная крыніца нават для якісьці цікавых гісторый, таму што свет кіберпанка, я нават не думаў, што будзе так цікава, бо я, ну, ведаеш, я такі: «Ну, уключу, пагляджу пару серый». Я паглядзеў яго за ноч увесь цалкам. Мне гэта стало так цікава. Там няма ніякіх гэтых патаемных сэнсаў дзесьці там, что ось як, ведаеш, «Ева», ты глядзіш меха аніме, а табе потым такі: «Вера, Ісус, воскрешение, вось глядзі, як табе». Там такога няма, там ёсць сэнс. Каротенькі спойлер к «Еве». Ой. Там ёсць просто галоўная думка аб тым, что колькі чалавек можа вытрымаць гэтых імплантаў сябе, і мне спадабалася мысля аб тым, что. Найт Сити твою легенду робіць то, як ты паміраеш. Там з'явіўся Джонні Сильверхенд? Не было, я не бачу его. Потому что гэта асобная гісторыя. Ты ось давай. Ну ладно. Ідзі адсюль. І колькі відосаў на YouTube, ой, тиктоке адразу з'явілась, дзе знайсці куртку, дзе знайсці зброю, дзе знайсці гэта з аніме. Такі: Ох, а навошта я гляжу? Мне нават няма на чым гуляць у яго, але так цікава». Ну, мабыць, выйдзе на Switch. Ну, там на ПК аптымізацыя была лайно, на Switch захацеў. Мне Кіберпанк спадабаўся вельмі. Я яшчэ ў тиктоке наткнуўся. Ну, ты яго цалкам паглядзеў? Я его не глядзеў. Я Ты его не глядзеў? Я до него не дайшоў. Я хацеў паглядзець адразу «Андор», потым паглядзець «Рыка Морці». І паколькі мы записываемся, мы с тобой у нядзелю, як заўсёды, записываемся, а сёння мы записываемся у чацвер, мне не хапіла пару дзён, каб паглядзець яго. Ну вось тады я не буду распавядаць, але калі ты паглядзіш, ты мне... Давай без моцных спойлераў просто. А не. Не? Не. Ну добра, давай тады ў наступны раз я яго дагляджу. Я знайшоў другую канцоўку тиктоке, а ну ўжо аматарскую такую. І вось калі ты яго паглядзіш, ты мне аб гэтым скажы, і я табе скіну гэтую канцоўку, якая таксама магла бы быць у гэтым Кіберпанку. Калі ён выйшаў, у меня твиттер взорвался просто. Мне здаецца, усе соцсеткі взорвались. Гэта першы выпадак, мне здаецца, пасля якога-небудзь першага сезона «Любоў, каханне та роботы» ці не ведаю, гэтага, які па Лолу зроблен. «Аркейн». «Аркейн», так. Гэта вось першы выпадак з таго моманту, калі гледачы звычайныя та крытыкі, яны у адной плоскасці разважаюць. Таму што і тым спадабаўся серыял. Ты такі: Гэта добра, гэта трэба глядзець». Так што я уважаю, што я дачакаюсь агучкі Антані Бела. Мне здаецца, што они Белу хутка прыйдзецца заносіць нам. Ось я дачакаюся агучкі Антані Белай і пагляжу яго зноў. А тут так хоп, і его агучыць Вожык. Ой, ну таксама чаму Вожык. не? Ведаеш, што Вожык — гэта беларускі кубік в кубе. Слухай, мне здаецца хутчэй, што Вожык — гэта беларускі Кураж Бамбей. Ось калі хто памятае, ось Кураж Бамбей і Вожык — гэта вот штосьці падобнае. Я не кажу, што яны яго скапіраваць, яшчэ штосьці, просто гэта цудоўна. Яшчэ я чакаю ад Вожыка «Адам портит всё». Вось вот я хацеў бы паглядзець яго ў агучкі Вожыка. Так што, Вожык, курва, Працуй. працуй. Мы прыходзім к нашим стандартным навінам, і давай па крыху. Наш любимый iPhone, Apple. Apple. Тут навіна подлетела тое, что Apple хоча з'ехаць у В'етнам. Ну так, аналітыкі лічаць, што до 2025 года Apple перанесе 25% сваёй вытворчасці усіх iPhone, таксама 20% iPad, 5% Apple Watch і 65% AirPods, і будут яны вырабляцца ў В'етнаме. Ну, у іх з'явіцца праца, больш працы. Мне больш цікава, чым гэта абасоблена, таму што Кітай же, ведаеш, гэта зараз такі лідар несвабоднага сусвету. Ну ось таму, мне здаецца, Apple гэта і робіць, каб зменшыць залежнасць ад кітайскага рынку, ад кітайскага гэтага, як то яго так называць, карпорацыйнага ціску со стороны Китая. Apple зніжае карпорацыйны ціск, конечно. З боку Китая. Ну так, ну так. Вось. Яшчэ одна карпорацыя зла. Гэта кіберпанк, там таксама такое. Ну, акрамя Apple таксама ёсць яшчэ у нас Samsung і Google, якія таксама хочуць перанесці сваю вытворчасць усю у Індыю. Падаецца, што з'явіцца новы Samsung ці Google фон з колерам якога-нибудь стравы з Індыі. У мяне зараз усе гэтыя стравы з галавы вылецелі. Но ведаеш, як былі там rose champagne color? Так. Вось так, у тебя будет некі там curry color. Так. Дзе мы апыніліся, як гэта здарылася? Так пачакай, curry color — гэта цвет лайна, не? А, ну гэта ж Samsung да Google. Ну, так, Ой, так. прабачце. Зараз андрона любы мяне закідаюць лайном. Добра, супакойлюсь, у мяне таксама Asus ляжыць. У ім батарэю здулась так, што у мяне корпус задні отваліўся. Заўсёды, калі размаўляем з табой про Android смартфоны і размаўлялі раней, я такі: «Навошта ён табе?» Так ты, ён добры. Ён добры, ён да сіх жывы. Ну слухай, у мяне ёсць Huawei у 8150, калі памятаеце, гэта былі адні з першых тэлефонаў, якія пачаў вадзіць беларускі Велком, і ён у мяне быў, ён да сіх жывы, і ўсё з ім добра. Я памятаю, у мяне у сябра была Матарола, маленькая маленькая такая, мне здаецца, яна размерам з флешку вось USB была. Вось такі телефон. Я такі: А як па ёму размаўляць?» Цуд. Так. Ну вось, як уважаеш, ці знізяць яны кошт за конт таго, што яны знізяць, мне здаецца, заробак сваіх працоўнікаў? Таму што у В'етнаме, мне здаецца, там не трэба такі заробак, як у Кітаі, плаціць. Яны Кітаі не шмат плацяць. Гэтыя карпорацыі. Ну так, таму што вырабнікі заводу Foxconn, які вырабляе вось усё гэта і збірае айфоны, там было вельмі шмат скандалаў про тое, што ім не плацяць амаль што нічога, яны займаюцца тым, што зліваюць просто нейкія мікрасхемы, як выглядаюць айфоны і так далей. Тут же яшчэ якая тэма, не толькі з залежнасці ад Китая, таму што з Факскона вельмі шмат уцечак і вось як ты памятаеш, калі ты памятаеш, каб вось новыя айфоны з'яўляліся як GTA 5? Калі вось ты памятаеш, як з'явілася GTA 5, яны просто павесілі, Rockstar павесілі плашку на сайце, што GTA 5, і інтэрнет взорваўся, таму што не было невядома нічога. З GTA 6 так зараз не працуе. Канешне, да таго моманту, калі выходзе новы iPhone, мы за некалькі месяцаў ужо ведаем усё, няма ніякага сюрпрызу, няма нічога, і мне здаецца, што яны і з гэтым хотят барацьбіцца. Я памятаю, быў час, калі выйшаў, мне падаецца, iPhone 4s, у інтэрнэце з'явіліся малюнкі, як будзе выглядаць iPhone 8, і там вось гэтыя панелі збоку, яны там сэнсарныя зроблены цалкам, ён такі весь квадратны, такі: «Чакаю, хочу такі». Я памятаю, калі з'явіўся iPhone 5, і iPhone 5 быў уже крыху вышэй, чым iPhone 4, і потым усе жартавалі, што iPhone 11 будзе просто метр у длину, але ў шырыню застаўся такі же. Але зараз усё павярнулася да таго, што дызайн iPhone 4s. Ну так. Але ён цудоўны, ён цудоўны. Мне вельмі падабаюцца рубленыя грані, але я ўсё яшчэ хожу со сваім iPhone 4 XR. Слухай, у мяне калісьці быў iPhone 3. Я карыстаўся, у меня быў iPhone 3, iPhone, ну, 3G, 3GS потым быў, і мне яны вельмі падабаліся сваім форм-фактарам, і гэта былі недрэнныя пластикавыя айфоны. І калі з'явіўся, памятаеш, у іх былі такія цветныя айфоны, iPhone 5C? Вось мне таксама гэта ідэя падабалася, і было б добра, калі бы яны просто далей распрацоўвалі гэтую ідэю і з'яўляліся такія же пластикавыя iPhone, таму што я б Ну, карыстаўся. Апошні SE, мне здаецца, такі быў. Які? SE. SE? Не, XE, SE не пластикава. Але ж ён рознакаляровы быў такі, не? Не, ты Ці то не памыляешься. ён? Ты з 5C паблытаеш. Мажліва. Але я памятаю, што былі якісьці вось не апошнім, мне здаецца, гады тры таму выходзілі айфоны, якія там рознакаляровыя, усе гэтыя бюджэтныя яны рабілі. Вось памятаеш, яны рабілі айподы, якія iPod Touch, і яны былі у незвычайных колерах. Вось мне такое падабалось, таму што у тебе там есть ярко блакітны, напрыклад, ці Product Red гэты. Вось Product Red, і я сам карыстаюсь айфоном Product Red, і мне ён вельмі падабаецца. Я памятаю, у меня першы ўспамін з айфоном — гэта калі мой брат набыў сабе 4S, я яго патрымаў у руках, я такі: «Які ён цудоўны, як ён добра выглядае, о курва». А зараз я хожу з XR. А памятаеш, быў час, калі ён быў чорны і белы, і больш нічога, і белы было больш пантова мець. Там что ты его можешь мыць, табе яго трэба мыць увесь час. Я да сіх яго боюсь мачыць, я не ведаю чаму. Я ведаю, што ён погружается на 1 метр у воду, але мне такі Мой, усё добра. Я такі: «А вдруг там что-нибудь здарыцца?» Я ручаюсь, все добра. Ну тады цудоўна, я ручаюсь, гэта мой трэці iPhone. Тут у нас яшчэ адзін хлопец з глузду з'ехаў. Эзра Міллер, ён пачаў лічыць сябе месіяй і завёў сабе гарэм. Ну, кожны б так Не, хацеў. ну за другое рэспект, так. Ну, так. Але лічыць сябе месіяй, там яшчэ быў вялікі скандал аб тым, што ён 18-летнюю дзяўчынку, якая з'яўляецца экаактывісткай. Ён яе там і на наркотики падсадзіў і хацеў, каб яна яго там месіяй лічыла. Там такі бруд ад яго сходзіць. У яго вось, мне здаецца, ў гэтым месяцы ці ў наступным мусіць быць судебная справа. Крымінальная справа па крадзяжу со взломом. Так, за взлом. І ён такі, фу. Гэта все написала выданне Vanity Fair. Яно подзялілася вынікамі свайго расследавання, і вельмі цікава тое, что рэакцыя на гэта ўсё. Я бы глядзеў каменты, і все-таки та гэта ж зразумела. Ну, звар'яцеў хлопец, завёў сабе гарэм, у яго там есть 12 дзяўчын, якія здалі свае тэлефоны, у яго есть алтар, дзе вісяць фігуркі Флэша і марыхуана вісіць, так, і он по гэтым наркотик. Да, ён выбірае телефон дзяўчынкі, потым з гэтай дзяўчынкай ідзе дзеліць ложак. Гэта полное вар'яцтва, конечно. Слухай, хлопцу 29 гадоў, у яго ёсць грошы за конт Лігі справядлівасці. Вось там яшчэ хацелі рабіць пра яго асобны фільм, калі я не памыляюсь. Ну, яго злілі. Так. Ну, таму что з ім увогуле зараз ніхто не хоча працаваць, бо ён вельмі звар'яцелы. Што робяць з людзьмі слава? Да, наркотыкі. Так, наркотыкі та грошы. Ось табе ўсё. Калі-небудзь і мы таксама заведзем сабе гарэм, але без наркотыкаў. У мяне ёсць увогуле спіс такіх персонажай, якія мне не падабаюцца. Гэта вось Эзра Миллер, Эдзі Рэдман. Гэта хто? Гэта той, які гуляў у «Фантастычных пачварах». О, а чаму? Галоўны. Я не ведаю, мне так яго міміка не падабаецца. А я думаю, ён такі ж звар'яцелы. Не. І мне яшчэ не падабаецца хлопец, які гуляў у сіквеле Чалавека паука. Эндрю Не ў першай Эндрю трылогіі. Гарфілд. Так, мне падаецца, ён. Я не ведаю чаму, але ён мне так не спадабаўся, гэты чалавек паук, мне так не падабаецца гэты актор. Але ёсць добры фільм, калі я не памыляюсь, «По соображениям совести», калі на расійскай. Вось там добра, там мне спадабалася, але ён увесь час, у іх такія твары, нібы яны вось-вось і заплачуць, ведаеш, такі. Ну, а Эзра Миллер, ён просто дурны, тут нават нічога казаць не трэба. У нас есть гэтая нататка у нашым цудоўным тэлеграм-канале. Я калі буду посціць гэты падкаст, я заставлю на яе спасылку. Кожны должен про гэта прачытаць. Мне вельмі яшчэ спадабалася, что маці гэтай дзяўчынкі, яе клічуць Таката Айрон, яна такая: «Так, наша дачка, яна звар'яцела, яна таксама лічыць яго месіяй, яна з ім падсела на наркотыкі, і вось зараз мы не ведаем, што з ім зрабіць, таму што тут вось такі вось неверагодны ўплыў ён аказвае на яе», і вось так далей. Что рабіць? Суд ісці? Ну, что так. рабіць? Яны распавядаюць пра тое, што у яго з'явіўся духоўны настаўнік, Так, у знахар. яго быў. Так, яго Джаспер Янг клічуць, і ён сабе яго знайшоў як духоўнага настаўніка пасля разводу бацькоў. Вось чым займаюцца людзі, не Калі у вас есть грошы. пайсці к псіхолагу. А ён зараз ходзіць к псіхолагу. Ну так, ён пайшоў, ён абраціўся за дапамогай, але мне здаецца, што вот я на месцы яго псіхолага б сидзеў такі: «Ёб твою мать». Мне б твоё жыццё. Было б цікавей, калі б ён думаў не тое, што он месія, а тое, што ён сапраўдны Флэш. Такі быстро, быстро бегаў, як гэты Як Шелдон Купер у «Тэорыі большого взрыва», калі ён кавы выпіў. Што к навінам нашага любімага майнінгу давай. У Китае моцна зменшыўся попыт на відэакарты пасля пераходу Ethereum на алгарытм Proof of Stake. Proof of Stake, так. І зараз нельга майніць Ethereum ну, увогуле няма ніякага сэнсу майніць альткоіны на відэакарты, і з-за гэтага вельмі шмат людзей пачалі іх распрадаваць на утарычкі. Ты бачыў, як яны іх адмываюць? Так, я бачу. Гэта вар'яцтва. Так, просто з шланга. Под напором. Мне здаецца, там керхер быў там, як іх не выбіла ввогуле. Але ж з тым часам яшчэ і кошт на іх упаў. Для тых, хто хоча зараз сабраць ПК, мне здаецца, самы лепшы час, але не быў што. Ну так. Наконец-то з'явіўся неверагодны шанец сабе набыць нармальную аўдыокарту, таму што яны, мабыць, з'явяцца ў аўдыо. Ну вот усё, мне ўжо гэта Подкастерская хвароба. Так. Таму што, мабыць, яны наконец-таки з'явяцца ў крамах, і далей будзе нешта неверагоднае, у нас упадут кошты на кансолі. Ну, мяне пакуль ніякія кансолі не цікавяць, у мяне адна ёсць, мне яе хапае больш, чым Слухай, не бачу ніякага сэнса зараз набываць не ноутбук, таму што ноутбук — гэта партатыўнасць, ноутбук — гэта маё ўсё, таму што ў ім маё жыццё. І далей, мабыць, я ведаю, што існуе шмат там, напрыклад, дызайнераў, якія працуюць у Cinema 4D ці ў іншых праектах, і ім бы было добра і зручна. Я ў гэтым нічога такога неверагодна дрэннага не бачу, але калі ты зараз майніш альткоіны і у цябе няма бескаштоўнага электричества, тады у цябе няма ніякага сэнсу іх майніць. Так, была, мне падаецца, статья, что Да, мы посцілі гэтую нататку. Так, тое, што ўвогуле не вельмі цяжка акупіць усе затраты, якія ты траціш на тое, каб сабе зрабіць 30 ферму. 30 центаў у дзень з адной відэакарткі. А відэакартка каштуе там под 1000 даляраў. Так. І гэта не самы вялікі кошт. Ну а тут табе трэба і за электричество плаціць. І ўкідваць у абсталяванне грошы. Кідваць абсталяванне ўвесь час грошы, так. Таму мне здаецца, майнінг, ён неяк зменіцца вельмі. Ну, ўжо шмат часу майнінг — гэта ўжо справа, ведаеш, больших фермаў, у якіх ёсць электричество і ёсць памяшканне спецыялізаваны. Так, не, ну ведаеш, што там некалькі гадоў таму Кітаі з'явіліся велізарныя фермы, якія займаюць, вось просто людзі здымаюць ангар, забіваюць яго гэтымі кампутарамі і майніць на іх, і там вельмі шмат грошай з гэтага ўсяго было. Зараз для маленькіх майнераў, якія, ведаеш, там збіраюць у сябе у комнаце, просто ў пакоях маленькі майнінгавы апарат на тры відэакарткі, і вось гэта эра, яна скончылася. Але я да сіх бачу нават, калі ты заўважаў, то ў топа-цэнтры у Вільнюсе прадаюцца фермы. Не, не заўважаў. Ну вось, прадаюцца фермы маленькія на 4 відэакарткі, вось, але яны там ёсць, і гэта для мяне гэта здзівіла, таму што я ўвесь час уважаў, што ферму ты мусіш збіраць сам. Ось. А тут яно такое: ну вось вам гатовы варыянт, трымайце. Але я не глядзеў кошт. Яшчэ цікава тое, што попыт на відэакарты упалі і ў крамах, таму што з пачатку лета 2022 года цана на, ну, кошт на RTX 3080 у розных крамах Китая за 3 месяцы звалілася з 1150 евро до 725, і гэта так Не маленькі такі не маленькі, так, спад. І у буйных інтэрнэт-крамах графічныя ускорители таннеюць на фоне зніжэння попыту, але не так моцна. І вось цікава, калі гэта дайдзе да Еўропы і як гэта будзе, таму што супрацоўнікі крам лічаць, што цэны на відэакарткі дасягнулі зараз дна, але з-за складанай эканамічнай сітуацыі нават яны пры гэтай умове пакупнікоў будзе вельмі, колькасць іх будзе вельмі малой. Я нават не ведаю, з чым гэта можа быць связано, тое, што сталі танней набываць відэакарткі, чаму? Ну, це таму, што эфір зараз майніцца по іншаму алгарытму і больш не трэба відэакарта. То ты уважаеш, што толькі за гэтага? І я не так гэта уважаю, але тое, што пішуць зараз журналісты, яны вось праз вынік гэта тое, толькі што толькі за конт таго, што упала. Так. Ну слухай, з 15 верасня 2022 года яны змянілі алгарытм, і альткоіны стала здабываць невыгодна. Таму вось мы за некалькі месяцаў зараз паглядзім, што будзе увогуле з гэтым усім. Таму што для распрацоўшчыкаў відэакартак такі спосаб заработкаў, ён быў вельмі незвычайны, вельмі такі прыгожы. Таму што каб мне было б як на месцы гэтага распрацоўшчыка, ты выпускаеш відэакартку, выразаеш з яе нахер HDMI, і каб яна там толькі майнілась, ты там зніжаеш на яе кошт на 10-20 даляраў. Ну, не ж рабілі такое. Так. Асобныя карткі для майнінгу. Ну, зараз на тарычке стане менш убітых відэакарт. Ну, спадзяемся на гэта. Спадзяёмся, так, але колькі іх будзе? Ну так, але што не робіцца, тое к лепшаму. Тут Netflix вырашыў каціцца ў гульню і заснаваў уласную гульнявую студыю у Фінляндыі. І узначаліў Марка Ластыка. Да гэтага ён працаваў у Зінга, гэта Electronic Arts. Ты бачыў, што робіць Зінга? Конечно, гэта мабільная гульня. Ты бачыў, што робіць Electronic Arts? Гэта лайняная гульня. Вось і вынік, якія гульні будуць на Netflix. Ну, я ж казаў, што іх мы з тобой размаўлялі ўжо пра гэта. Мабільныя гульні, якія вось былі, як напрыклад, тыя ж самыя Java гульні. Былі вельмі добрыя Java гульні з гісторыямі, з добрым сюжэтам, з добрым геймплеем. Вось будзе тое ж самае, толькі з якім-небудзь гульнявай крамай. Да і ўсё, мне здаецца. Ну, але яны хочуць, каб гэтая студыя рабіла гульні сусветнага ўзроўню. Цікава, які падыход у Netflix будзе да манетызацыі гэтых гульні, ці будзе гэта нейкі Паглядзі рэкламу. Ну так, ці будзе гэта нейкі фры-ту-плей, ці будзе паглядзі рэкламу, ці будзе данат пастаянны, ці гэта ўсё разам будзе. Не, слухай, гледзячы на гісторыю Electronic Arts, та гледзячы ну, не ў том сэнсе, што цалкам студыі, а калі мы бярэм вось асобнага чалавека, які працаваў, бо мы не ведаем, над чым ён працаваў у Electronic Arts, может, там якая-нибудь добрая гульня была, так як мы не ведаем, што было у Зінга. Electronic Arts добрая гульня, так, трэба Ну, вспомніць, ну, якія добрыя слухай, гульні выпускаў Electronic Arts. Я табе зараз вось Не, слухай, у іх была у 2000-х вельмі добрый Need for Speed. Мабыць, ён працаваў над Underground 2. Можа, было б добра. Вось Battlefield, а чаму не? Ну, там зараз у яго не вельмі добра, там. Apex Legends. Таксама зараз не вельмі добра. Mass Effect. Таксама зараз не вельмі добра. Чыпісь. Ну, давай далей. Crysis. Таксама все не вельмі добра. Dead Space. Таксама ўсё не вельмі добра. Не, ну зараз так, але першай часткі, ну, come on. Асабліва з апошняй часткі. Plant vs Zombie. Хаця вось наконт Plant versus Zombies, ён же, гэта адна з тых франшыз, якая зараз сябе адчувае добра. Таму што ў яго ёсць там Ён яшчэ працуе? Так. О, куру. У яго яшчэ і гуляюць. О, куру. Так. Таму я не ведаю, што Netflix, аб чым яны думаюць, аб чым яны разважаюць і што ў іх планах далей, і Я я яны паглядзелі такія: ну вось ёсць чалавек, ён шукае працу, ён працаваў у якосьці Зінга, мы не ведаем, што гэта, это была Electronic Arts, гэта мы ведаем. Вось Мне цябе мы здаецца, бярэм. што гэта тая ж гісторыя, якая зараз у Амазона з серыяламі. Яны такі: мы хотим ствараць серыялы, трымайце Уладара пярсцёнкаў. Таму што калі зараз паглядзіш на Уладара пярсцёнкаў, вот людзі ж, яны з чым галасуюць? Правильно, торрентам. І Уладар пярсцёнкаў вельмі, вельмі жорстка праігрывае Дому цмока, Дому цмока, так. якой скачваюць у два разы лепш з торрентаў, які у два разы лепш перакладаюць і хутчэй перакладаюць. Таму што ты глядзеў новыя серыі Уладара пярсцёнкаў? Я не. Не. Ну вось. Таму цікава, канешне, будзе паглядзець, што будзе рабіць Netflix са сваімі гульнямі, але калі яны, я зразумеў, калі гэта будуць мабільныя гульні ведаеш, Для аплікацыі. Ну так, у цябе там ёсць на мабільніке Netflix, ты запускаеш там гульню, ну, праз яго і гуляеш по нейкі там Яны зробяць гульнявыя рэкламы. Ну так, я пра гэта ўжо казаў, яны могуць зрабіць playable ads, і, і у гэтым я бачу сэнс. Я бачу сэнс у user acquisition, калі яны наймуць вельмі шмат моушн дызайнераў і просто будуць тэсціраваць по 300 крэатываў у суткі. А так Ну слухай, зараз яны выпусцяць якую-небудзь РПГ по свету дзіўных спраў. Ну, то не, ну. І мы ўсе такія: ого. Калі так, я заб'ю зяпу і пайду яе гуляць. Слухай, тут новая частка Дэдпула выйдзе 6 верасня 2024 года, а яшчэ там з'явіцца Хью Джекман, які згадзіўся на тое, каб згуляць маленькую ролю Расамахі. Мне ўвесь час падабаецца, як Райан Рэйнальдс робіць, ну, зразумела, што не ён робіць, але падыход да ўсіх рэклам, усіх гэтых мемесных якісьці ролікаў. Ты памятаеш рэкламу, калі ён та Хью Джекман рэкламавалі напой адзін аднаго? Так. Вось гэта было цудоўна. Я паглядзеў, я такі: так, гэта цуд. І зараз ён прапанаваў у твиттары, як мне падаецца, Хью Джекману згуляць у трэцяй часткі Дэдпула Расамаху, павернуцца да ролі Расамахі. Ён такі: Чаму б не? Але мне здаецца, ён і так же там згуляе, як ён рэкламаваў гэта ўсё. Таму Ну а ты не памятаеш, каб гэта ўвогуле не было не тое, што як ён згуляў у той рэкламе, а як з'явіліся іксмены у другой часткі Дэдпула? Ніяк. Яны там з'явілі. Не ўсе іксмены, там бы з'явілася школа Ксав'ера, а школа самі іксмены былі дзесьці там. Яны былі 2 секунды, як мне падаецца, так. Я вось Ён гэтага не адчыніў дзвер, там стаяць усе іксмены, яны глядзяць на яго, і яны такія: «Ой, не туды». А ты ж Зачынілі дзвер. Ты ж Всё. памятаеш, як з'явіўся ўвогуле Дэдпул у сусвеце іксменаў першы раз? Яму он там з'явіўся з зашытым ртом, і таксама же Райан Рэйнальдс гуляў гэтага Дэдпула. І мне вельмі цікава, таму что там же Расамаха з ім драўся, і он такі: «У апошні раз, калі я тебе бачу, у тебе был зашыты рот». Так. Ты ж бачыў гэтую сцэну пасля першай часткі, мне здаецца, Дэдпула, сцэна пасля тытраў, дзе Я яе бачыў, але я не памятаю ўжо, это так шмат часу прайшло. Дзе Дэдпул, які ось, якога мы ведаем зараз, Дэдпула, вяртаецца ў часе. А гэта было ў другой З частцы. другой часткі, так, Так, я гэта ён памятаю. вяртаецца ў часе у той фільм Расамахі, убівае таго Дэдпула і такі: «Прабач, гэта памылка, да відзення». Слухай, а вось тыя ж Людзі Ікс, яны былі вельмі не кепскія, таму што я вось, як я іх пераглядываў. Апошнія, якія былі, «Апакаліпсіс», мне падаецца, называлася. Гэта цалкам, і можа, мне хтось закідае лайном, але гэта лайно. Матывацыя галоўнага зладзея, увогуле галоўны зладзей, ён, ну, по коміксам я яго памятаю як Я не ўпэўнены, гэта што я зло. глядзеў самую апошнюю частку, таму што я памятаю, што я глядзеў ту частку, Ну, вось там дзе такі смурфік быў галоўны зладзей. Хью Джекман, ён звярнуўся. А гэта первый клас, мне здаецца, Людзі Ікс былі, дзе ён павярнуўся ў Ну, часе. нічога ты сабе вспомніў. Ну так, таму што Там, дзе павярнуўся ў часе, гэта ўсё было у азіяцкім сеттынгу. Не? Не? Не, гэта Расамах, з Расамахай былі ты ж. А А. там ён павярнуўся ў часе, і ён пазнаёміўся з маладым Ксав'ерам, калі ён яшчэ мог хадзіць. Ну вось гэта крыху не то. Мне падабаецца сусвет Людзей Ікс, мне вельмі падабаецца і серыял 95-го года, і мне вельмі, или 96, я уже не памятаю, якой он, і мне вельмі падабаецца вось фільмы 2000-х, якія былі. І зараз было б цікава паглядзець, як там з'явіцца Хью Джекман, таму што Хью Джекман, ён же не ён такі, ён же незвычайна Расамаха, і ему вельмі падыходзіць гэта роля. Так, асабіста калі ты памятаеш «Логана», гэта вельмі добры фільм, вельмі цудоўны. Я яго калі глядзеў, такі насалода ў вочы. Я глядзеў іншага Логана, мне здаецца. Так. Так. Потому что мне «Логан» не спадабаўся. А мне так спадабаўся, слухай, там. Ну, я толькі самую першую частку «Логана» глядзеў, далей я не глядзеў. Яшчэ памятаеш, якая была зліта, без графікі, без усяго? Не, я такога не глядзеў. А ты такога не глядзеў? Яго злілі ў інтэрнэт, у яго не было графікі, і там былі такія вельмі кепскія 3D мадэлі. Чакай, ты пра «Логана», які ў 2017 годзе выходзіў? Не. А, не, так таго «Логана» я глядзеў. Таго «Логана» я толькі ў такой версіі глядзеў. А, ну вось. Я іншых «Логанаў» не Там, глядзеў. дзе не было нават намалявана. Я вельмі табе раю, паглядзі «Логана» 2017 года. Так? Так, гэта калі я Там, не дзе ён смерти стаў. Так, калі я не памыляюсь, то гэта знята по матывам коміксу «Старык Логан». Так. Вось. Так, это я ведаю. «Старыка Логана» я не змог прачытаць, таму што я яго спампаваў прачытаў. калісьці. Я яго спампаваў калісьці, але мне не падабаецца супергероіка. Ну, вось не магу я чытаць. Я чытаю вельмі шмат коміксаў, чытаю вельмі шмат альтэрнатывы, яна мне падабаецца. Я чытаю коміксы там розных, як это называется, Господи Иисусе, сага. А. Вось, і мне вельмі падабаецца сага, і я не ведаю, чаму мне не падабаецца такая просто вось іншая супергероіка, таму што я спрабаваў вельмі шмат супергероікі, марвелаўскія, DC-шны супергерой. Лепшая супергеройка, якую я для сябе знайшоў, гэта быў The Boys. Ну так, але вось The Гэта вось Boys альтэрнатыўная супергеройка. Так, гэта ўсё ж таки альтэрнатыва. Так, дзе ты не разумееш, хто з іх злы, а хто з іх добры. Нават калі вось табе добры герой, ён не Калі б час ад сабе часу. зараз коміксы адчувалі вельмі добра, тады б яны не прадавались горш, чым манга. Таму что зараз манга, яна ва ўсіх топах, усе крамы, якія таскалі толькі коміксы, уже зараз таскаюць мангу, і зараз манга займае вельмі шмат полак, а коміксы займаюць менш уже пол. Гэта я кажу потому что вось я там у менскіх крамах коміксаў я закупался і яшчэ до таго момента, як сабе набыў iPad і пачаў чытаць коміксы не ў бумажным варыянце. І я могу сказаць, что з усіх коміксаў, якія я, а у мяне іх было вельмі шмат, я распрадаў амаль што ўсё, акрамя Трансметраполітэн, які мне вельмі падабаецца. Які я у тебе такі не ўзяў. Ну так, не прадаў. Там у мяне есть, ну, з мангі у меня там застаўся Ghost in the Shell і такія іншыя тайтлы. Мне з коміксаў з альтэрнатывы асталася Игры The Last Man, Y: The Last Man, які, і все, больш нічога. Не, у мяне, я памятаю, быў перыяд, калі, мне здаецца, я паўгады чытаў толькі вось коміксы, чытаў Спайдермена, чытаў Людзей Ікс, чытаў Логана. Мне здаецца, у кожнага мужика быў такі перыяд. Ну так, дзесь паміж 12 і 13 гадамі. Так. Але у наших рэаліях дзесьці паміж 22, 23. Так. Трэба просто асалода ад коміксаў. Гэта вельмі цікава, калі ты пачынаеш просто атрымліваць асалоду ад таго, што ты чытаеш коміксы, і того, что калі ты увогуле штосьці чытаеш. Ну, для мяне просто гэта было незвычайна, таму что я вельмі шмат чытаў кніг, а потым, калі пераключыўся на коміксы, такі: так можна было, то есть сюжэт і так падаецца. І гэта цікава. Вось давай к Дэдпулу звернемся, чакаю, пагляджу, здаецца, будзе добра. Ну, зноў гэтыя жарты: жопа, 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 жопа. Вось глядзі, моя жопа з дзюркай. Вось такое. Але я не кепскі, гэта можна паглядзець, гэта вось цудоўны фільм на один раз. Так, я памятаю дзіўны момант, калі мы глядзелі, я пайшоў у кіно на «Мсцюноў. Война бесконечности», мне падаецца. Ну вось, і там у сцэне пасля цітраў Нік Фюры раняе свой пейджер, і на ём з'яўляецца лагатып ой, Супервумен, Міс Марвел. Вось. І я такі гляжу, гляжу, а там после «Мсцюноў» мусіць выйсці Дэдпул другі, і сядзяць хлопцы пазадзі мяне і такія: «А што гэта за лагатып, хто?» Я такі: «Ну, гэта Міс Марвел, зразумела». Яны сядзяць такія: «Ага, наступны ж выходзіць Дэдпул другі, гэта Дэдпул». Слуха, як бы было добра, калі б Дэдпул з'явіўся ў «Войнах бясконцасці». Гэта было б дзіўна. Его ж нельга забіць, Танос бы яго просто, ну, ён бы его просто, ведаеш, пальцамі затыкаў. Вось вельмі дзіўная рэч, таму что я зараз зразумеў тое, что Марвел увогуле не сочаць за сваім сусветам. Я паглядзеў четвертага Тора. Гэта вось, ведаеш, гэта фільм, які, ён падобны да лайна без смаку. Ты ведаеш, что гэта лайно, табе ад гэтага вельмі дрэнна, але я навогуле не мае ніякага смаку. Гэта фільм просто, ён нават не на один раз, яго цяжка глядзець. Суть у тым, что калі хтосьці не глядзеў, да нават не глядзіце, гэта вам не трэба. Галоўны Давай спойлеры просто. Галоўны зладзей, ён хоча, яго мэта — дабрацца да цэнтру сусвета, і там ёсць якоесьці божество, якое сядзіць і можа выканаць одно тваё жаданне. Эзра Миллер. Так. Сядзіць там. І я такі: «Ага, а чаму Танас гэта не зрабіў? Ну што яму перашкаджала гэта зрабіць? Навошта яму гэтая вся цягамоціна з гэтай перчаткай, з гэтымі каменнямі? Навошта? Просто прыйдзі, такі: "Хочу, каб знік", все, ніякіх праблем». Такі, ну, фільм увогуле такое лайно, там ні ў кога няма ніякай матывацыі, ні Торы, ён паказаны як якоесьці вось просто, там насувана шмат якісьці сюжэтных ліній, але жодная з іх не раскрыта, жодная. Наш любимый «Вядзьмар», трэці сезон якога афіцыйна выйдзе летом 2023 года. Я пасля другога сезона не ведаю, трэба ли гэта чакаць. Таму што яны зноў пакажуць крыху сюжэту і потым зноў нацуюць нам філераў. Я яго гляджу, ведаеш, я калі яго ўключаю, я з закрытымі вачамі, каб не бачыць назву, такі: «Гэта асобны серыял, гэта не „Ведьзьмар“, гэта штосьці другое». Ён не мае дачынення. Так, гэта іншы, гэта адзін сусвет просто. Ну вось, цёзка Геральта, ну нічога, да, Генры Кавіл, ну цудоўна, ён такі велізарны, все памятаем ведьмара. з кніг, які быў ніякі, бедны, віламі забілі. Ой, я чакаю, бо мне цікава паглядзець, што яны зробяць, таму што мне спадабаўся першы сезон, але броня нільфгарцаў — гэта нейкая машонка. Другі сезон мне спадабаўся менш, але таксама былі моманты, калі добра, графоніста. По сюжэту увогуле нічога казаць не буду, бо гэта такое лайно, что ну его ў сраку. Калі Цыры Весемір забівае, ты глядзіш такі: што, як, навошта? Ці калі людзі, ой, людзі Ламберта. Ламберта так зліць, гэта ўвогуле навошта? А як же Ламберт, хер маржовый? Ламберт трук. Мне пакуль што «Ведьмара» хватае на Nintendo. Так что мне здаецца, до 2023 года можа ўсе пытальнікі якраз на Скелігі зачыню і пачну глядзець серыял. Я пачаў чытаць комікс про «Ведзьмара», які вось А, ёсць, мгм. вон зараз пачаў выхадзіць, і ён такі кепскі, ён такі нецікавы, ён так дрэнна намаляван. Гэта асобная. Да, так, вось у меня то же самое. Гэта асобна, гэта не мае дачынення да «Ведзьмара». Ні да кніг, ні да гульні. Ось дзіўна, што кніга та гульня атрымала стокі рэспекту і яны не змаглі паўтарыць гэты же феномен з серыялам, які мог бы быць Але іх выйсці кансультироваў Сапковскі. Ну слухай, Сапковскі, ён стары дурны дзядзька, якому занеслі грошы, ён такі: «Вельмі цудоўны серыял, вельмі падабаецца, ўсё па кнігам зроблена». Такі: «Ты іх увогуле чытаў? Зразумела, што ты іх друкаваў, але ты іх чытаў?» Прабачце, гэта асабісты боль. Цікава, канешне. Мне здаецца, што калі ты зараз хочаш атрымаць крыху «Ведзьмара», вось про «Ведзьмара» і про Сапковского, ты чытаў «Сезон гроз»? Не. Выйшла новая кніга, ну як, она уже шмат часу ніяк новая, але ну вось апошняя кніга про Геральта, якая распавядае не ну гэта типа як прыквал ка ўсяму «Ведзьмару». Ён не такі добры, як іншыя кнігі. Не такі добры? Так, таму што пан Сапковскі, ведаеш, ён дзесьці страціў сваю хватку. Таму што мне здаецца, што вось гэта было напісана і надрукавана толькі для таго, каб просто атрымаць яшчэ крыху больш бабла. Пан Якубу Коласу скажу пан. Ну слухай, дзядзька ўжо ў узросце. Ну так. Шчыра кажучы, я не кажу, што ён якісьці там дрэнны ці яшчэ штосьці, яму велізарны рэспект за то, што ён зрабіў увогуле такую франшызу, як «Ведзьмар», таму што, ну, мне здаецца, яна паўплывала на смак кожнага, хто яго прачытаў. Вось і рэспект яму за гэта велізарны, але гэтыя ось выказы яго пра тое, што другі сезон «Ведзьмара» — гэта вельмі цудоўны серыял, я такі: ну. Не, калі не глядзець гэта з дачыненнем да самаго «Ведзьмара», не заплюшчыць вочы на тое, што гэта філеры, што яны не маюць дачынення да сюжэта, што весь сезон пусты, таму што калі ты яго выразаеш, я не мае ніякага ўплыву на самого. Зрабіце, вось вам цудоўны прыклад: «Кіберпанк». Зрабіце тое ж самае, один сусвет, но асобная гісторыя, ніяк у яе няма сувязі з гульнёй. Гэта цудоўна, гэта атрымалася цудоўная гісторыя. Ці як той же самы, як мы гаварылі раней, Андор. Зрабіце асобную гісторыю у гэтым сеттингу, будзе вельмі добра. Не, вось вам Геральт, 150 кілаграм мяса. Мне здаецца, ён сваім тэстастэронам мяне зараджае праз экран. Ён пакушаецца на мою гомасексуальнасць. Ён пробуджае твою гомасексуальнасць. Ну ці так. Слухай, тут Blizzard апублікавала рэлізны трэйлер Overwatch 2, а таксама нагадала аб умоўна дармовай форме распаўсюджання гульні. Зусім хутка серверы арыгінальнай часткі будуць адключаны. Зараз бы дадаткі да гульні выдаваць як асобную гульню. Ну так. Ну, дарэчы, пра Майлза Маралеса. Ну слухай, тое ж самае я магу сказаць, кінуць каменне у бок Nintendo з Splatoon 3. Так, я згодзен. Тое ж самае, гэта той же самы Splatoon 2, толькі крыху, вось вам крыху новых мап, трымайце. Вось вам новая гульня за 70 евро. Так. Трымайце. Так. Я не так шмат гуляў у Overwatch, я Overwatch гуляў у яго на Nintendo Switch. Усе, хто гуляў у Overwatch на кансолях, яны ведаюць, што гэта незвычайны экспірыенс і Кажучы незвычайны, я кажу, што незвычайны як лайно. Таму што атрымаць асалоду ад гэтага вельмі, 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 вельмі складана. Так, я табе казаў, што гэта немагчыма. Я, ну. Гэта было весело і цікава, калі вы з сябрамі гэта робіце, вы зарываецеся, просто падыхаеце. Так. Гэта было вось у гэтым пляне, гэта было прикольно. Ну, гэта, ведаеш, это як у Майнкрафт гуляць з сябрам. Так, колькі пяшчэр мы знайшлі. Дарэчы, хто слухачоў, я там набыў сабе Майнкрафт, і калі не набыў сабе Майнкрафт. Я набыў сабе Майнкрафт. Калі нехта хоча, можем разам пагуляць. Вяртаючы да Overwatch другога, з'явілася інфармацыя, што там будуць записываць размовы гульцоў. Казалось, навошта? Китайское правительство такое зараз: «А, шпионы!» Китайское правительство такое: «А что, так можно было? Так у открытую?» А гэта ўсё зроблена для таго, каб выяўляць таксічнасць гульцоў. Мне цікава, а ці будзе ён распазнаваць таксічнасць на другіх мовах, напрыклад, на расійскай? Ну так. Па-першае, хаця мне здаецца, што расійскую дададуць, але можна размаўляць і на беларускай мове, кідаць туркі на каўнер усей ціме, і ты такі: «Ха-ха, ха-ха». Чаму бы і не? Слухай, нічога не чакаю ад Overwatch 2, увогуле нічога. Пампаваць. Што можна чакаць ад шутера? Ну так, вось мне цікава, другая частка Overwatch ці з'явіцца на Switch, таму што, ну, першая ж частка з'явілася, і калі што, яна з'явіцца як дадатак ці як што. Што будзе зараз з маей часткай Overwatch, за якую я заплаціў 50 еўра? Што будзе далей? Так, цікавыя. Яны адключаць серверы зараз, і што мне з ёй зрабіць? Ну, верніце мне грошы. Вось слухай, цікавае пытанне, так. Бо я якраз хацеў табе сказаць, што калі яны адключаць серверы, то мне здаецца, яны яе дададуць і на Nintendo Switch. Таму што ў іх ёсць уже база падрыхтаваная таго, як гэта перенесці ўсё. Мне здаецца, там не шмат часу у іх гэта займе. А яшчэ Overwatch вельмі шмат часу была на скідках, на зніжках у eShopе, і вельмі шмат людзей яе набылі. Таму, ну, вось просто цікава, што вы будете рабіць з гэтым. Ці з'явіцца Overwatch 2, якая будзе просто условно дармовай, і я могу спампаваць яе з eShopа, ці будзе нейкі дадатак, які я спампую, мне она просто аднавіцца да Overwatch 2? Потым з'явіцца на яком-небудзь OLX-е, на Куфары ці яшчэ дзе-небудзь на ўтарычке, ведаеш, свічы з іконкаю першага Overwatch, якія будуць прадаваць як эксклюзіў. Ось. Ой, ну ёсць. Была папулярнасць у гэтым усім. Ну слухай, а як прадавалі, я не памятаю, якаясьці мабільная гульня была, яе выпілі з усіх крам мабільных і потым сталі прадаваць тэлефоны, на якіх яна спампована. Epic Games яе выпускала. Як назвалася гульня? Что же рабілі Epic Games? Fortnite. Так. Так да сіх яе няма на гэтых, на айфонах. Ну, струк з ёй, яна і не трэба. Не, ну добра, у яе вельмі вялікая база. Колькі раз пытаўся гуляць у Fortnite, ніколі нічога не атрымлівалось. Вот увогуле Battle Royale гэта не мой жанр, і я просто яго не разумею. Слухай, з батл раялю я доўгі час са сваім сябрам гуляў на мабільні, гуляў у Call of Duty Mobile. Ну не, увогуле не моя Вось. тэма. Вельмі было добра, вельмі цудоўна. То калі у вас ёсць вольны час, калі вы працуеце ў Амі Мебель, у вас есть вольны час, то спампуйце і гуляйце з сябрам. Хочаш паспрабаваць цікавы батл рояль на Nintendo Switch, есть условно дармовая гульня, она называется Super Animal Royale. Пра жывёл? Так, 2Дэшны, і ён вельмі, вельмі цікавы. Ну і он такі просто вясёлы. Мабыць, каму-небудзь спадабаецца гэта вот, тое, што я параіў. Вялікі дзякуй, што паслухалі нас, што былі з намі гэтую гадзіну ці не ведаем колькі. Не забывайце далучацца да нас у нашым цудоўным тэлеграм-канале «Першы гікаўскі», спасылка на які ёсць у апісанні под гэтым выпускам. Таксама не забывайце ставіць свае падабайкі, далучацца до нас на Яндекс, на Spotify, увездзе, дзе вам зручна. Райце, подписывайтесь, далучайтесь. Таксама у нас ёсць у Лёшы, то у мяне ёсць твиттер, далучайтесь до нас таксама. Я калі-небудзь зраблю другую частку пра сваіх пяцярых катоў. Райце сябрам, друзьям, бацькам, катам. Да пабачэння.